Гаворыць і паказвае свабода. В эфіры празкі акцэнт. У ім удзельнічаюць мае калегі Сергей Навумчык. Прывітанне, Сергей. Добрый день. Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. І я, Юрый Дракахруст. Тэма нашай гутаркі – каму і што абяцаюць Бабарыка і Цапкала. Я прапаную пагаварыць менавіта пра гэтых двух прэтэндэнтаў, бо пры ўсёй павазе да іншых гэтыя двое ўсё ж падаюцца найбольш уплывовымі, пра тое, прынамсі, сведчыць хаця б вынікі онлайн-апытанняў, пры ўсёй іх нерэпрэзентатыўнасці. Вось ёсць даволі папулярная такая тэза: людзі зараз гатовыя галасаваць за каго заўгодна, абы супраць Лукашэнкі. Я па шчырасці думаю, што гэта ўсё ж не зусім так, і чамусьці ў тых жа онлайн-апытаннях у лідарах ўсё ж Бабарыка і Цапкала, а не, скажам, Казлоў ці Таболіч. Так што это не ўсё роўна. Так вось, што гавораць гэтыя два прэтэндэнты. Вот прачытаў даволі крытычную ацэнку заяваў Бабарыкі, што ягоныя выступы, інтэрв'ю – гэта дакладнае паўтарэнне тэзаў перабудовачнай публіцыстыкі. Прыватнае лепш за дзяржаўнае, уласнасць павінна мець гаспадара і гэтак далей. З тае пары прайшло больш за 30 гадоў. Вось ці згодны вы з тым, што ўзровень асэнсавання праблемаў Бабарыкам і Цапкалам, прынамсі, паводле іх выступаў, заяву, застаўся на ўзроўні канца 80-х. І што, магчыма, досвед гэтых 30 гадоў прымушае ўсё ж тагачасныя схемы не карэктаваць? Калі папросту кажучы, яны абяцаюць новыя ліхія 90-е, Віталь? Не, конечно, не. И то, что они звертаются до такой риторики, я мог бы с вами не зусім погодиться. Все-таки докладное повторение некой перебудовочной лексики нема. Але перш за все хочу дать реплику про то, что нават калі такие мотивы и проявляются, и вы их заважили, магчыма, іншыя заважаюць, то гэта перш за все сведчыць про стан развіцця краіны, экономики и политики демократии. То бок зараз даводится говорить то же самое, что говорили подчас перебудовы, там, умовно скажем, концы 80-х, тому что в Украине нема ни рынковой экономики, ни того ж приватного... Раз приходится про это говорить, там, умовно скажем, политики в Америке не заявляют про необходимость приватной властности, она там есть, и это не з'является темой, з'является там некая социальная, скажем, напруженности, умовно скажем, социальной доброты. А то, что ему приходится про это говорить, значит, что гэтые пытанні так не вырашеныя. І гэта сапраўды кажа, што за гэтыя гады вось у пэўным сэнсе Беларусь нікуды не пасунулася, прыходзіцца вяртаць да той же лексікі. Іншая справа, што тая лексіка, яна все-таки, напрыклад, в пэўным сэнсе універсальная. Напрыклад, там змагацца супраць номенклатуры можа любы палітык, які спрабуе ісці ва ўладу, які вылучаецца на выбары, і мы памятаем, як зараз, калі згадаць некаторыя, скажем, лозунги тыя ж самыя канца 80-х, яны, не то, што выглядаюць недарэчнымі, але яны якраз выглядаюць менавіта універсальнымі, што іх можна браць і паўтараць у любы час. Лозунг супраць верхоў, якія заеліся, не ведаюць жыцця, якія там пагразлі у карупцыі. Гэта абсалютна універсальны лозунг на всех часоў народаў, як мне падаецца. Другое, я таксама з вами не пагажуся, што яны вельмі в этом сэнсе аднолькавыя. Мы далейше паговорым, чаму Бабарыка ладзіць такую кампанію, дзе не гаворыць ні так, ні не, образна кажучы. Але Цапкала якраз его крытыкуюць, што ён занадта шмат гаварыў менавіта пра рэформы і прыводзячы свой любімы Сінгапур, там прыводзячы Кітай, Гонконг, гэтыя азіяцкія тыгры, якраз-то ён не застранул у гэтых канца 80-х, ён якраз гаворыць пра сучасныя все гэтыя тэхналогіі, сучасныя там электронны ўрад і гэтак далей. Так што тут як мінімум іх трэба падзяляць. Сергей, а у вас няма такога ўражання? Шмат хто гаворыць, Лукашенко старамодны, той же Цапкала гаворыць, што это, маўляў, там, груба кажучы, колхознік, свінаматкі, да. А можа і паважаныя прэтэндэнты таксама у нечым старамодныя, толькі яны яшчэ далей старамодныя. Мы тады калісьці чыталі там, я не ведаю, Пияшеву, Шмілёва, Стрелянова, дайце там зямлі гаспадара і гэтак далей. А потым прыйшлі 90-е гады, якія людзям, шмат каму, значнай частцы грамадства, былі
для адных вельмі цяжкімі, для других ввогуле катастрофай. І, в принципе, Алексеевич все это вельмі добра описала в часе секонд-хенд, и в этом сенсе реакцией на это был приход Лукашенко в 94 году. Так вот, может быть, як бы у чымсьці старамодныя наши новые кумиры значной частки белорусского грамадства. Не, Сергей? Ну, калі ты маеш на увазе час секонд-хенд Алексеевич, дык яна там опісала імперыю, ці дакладней экс-імперыю. Там не толькі Беларусь, нават не столькі Беларусь. Потым 90-е гады яны былі розныя. Ты сказаў, што яны былі для кагосьці катастрофы, для кагосьці яны былі цяжкія. Я думаю, што цяжкія яны былі для ўсіх практычна без выключэння. Але для значнай часткі грамадства, ну, для пэўнай часткі, калі мы говорим про Беларусь, гэта былі і шчаслівыя гады, бо гэта, я маю на увазе 91, 93, полные гэтыя 3 гады, гэта былі гадамі свабоды. Так, конечно, для электарата Лукашэнкі, якому надакучыла вот тое, што было, які успрымаў толькі эканамічныя цяжкасці, так сказаць, і не хацеў, ці не мог дакладней, нельга за гэта асуджаць людзей, бачыць крыху глыбей, яны прагаласавалі, ну, умоўна кажучы, за чарку і шкварку, не надо нам свабоды, дайце нам. Ну і вось у выніку 26 гадоў яны гэтай свабоды не маюць, і зараз, вот, калі яны выходзяць за Ціхановскую, калі яны стаяць падпісвацца, вот тая катэгорыя, про якую ты казаў, за каго заўгодна, абы не за Лукашэнку, яны все ж таки хочуць свабоды. І звернем увагу, што і Бабарыка, і Цыпкала пры ўсёй розніцы, так сказаць, іх пазіцыі, калі гаварыць эканамічна, яны вот гавораць пра свабоду. Я пагажуся з Віталём Цыганковым, які сказаў, што вот калі гаварыць, што яны недзе там кажуць лозунгі конца 80-х гадоў, дык гэта адлюстроўвае стан грамадства. Толькі зрабіў бы тую карэкціроўку, што, ну, час мяняецца, цалкам паўтарыць тыя гады, ці, так сказаць, тыя лозунгі немагчыма. Тады не было, напрыклад, інтэрнета. У 88 годзе сказаць, што будуць прыватныя банкі і мільянеры, я думаю, што чалавек, які б так сказаў, ён вельмі мала б набраў бы галасоў, нават на парламенцкіх выбарах, на Верховны Савет, зараз это нармальна, але у пэўным сэнсе вот наше беларускае грамадства знаходзіцца не ў 89-м годзе, калі ўжо дзейнічаў Народны фронт, ці і не ў 87-м, калі ўжо паўсюль пісалася пра сталінскія рэпрэсіі, як так далей. Мы недзе прыблізна находзімся ў 83-м годзе. Часы Андропова. Виталь, у меня до вас пытание вот на конт этой тезы Сергея, что люди стоят за Тихановскую, потому что яны за свободу. То есть атрымліваецца так, што, умоўна кажучы, какие-нибудь там айтишники, ці банкаўскія супрацоўнікі, якія гатовы галасаваць, умоўна кажучы, там за Бабарыку ці Цыпкалу, яны, значыць, за страўнік, а, умоўна кажучы, іпэшнікі, ці просто рабацягі, якія ідуць падпісваць за Тихановскую, там тапкам машуць, яны за свабоду. Реалі? Ну, и Сергей такой не сдержал, до речі. Ну, и... Абсолютно, секунду, тут я прошу, покольки, так сказать, мои слова интерпретуються. Не, абсолютно не. И коли мы глядим вот стрімы свободы, и у гэтую неделю, и минулую, вельмі шмат людей, там те, кто подписывались и за Бабарыку, и за Цыпкалу, и за іншых, але вось, ну, тут подписаться за Тихановскую, якую они абсолютно, так сказать, просто не ведают. Гэта гэта сапраўды, што першае, што у іх свядомасці, это правильно, першае, што яны лічаць трэба зрабіць, гэта памяняць уладу. Вот першае, гэта памяняць уладу, і таму вот гэты лозунг, ці скажем, ну, тэза Бабарыкі, што абмежаванне на 2 тэрміны, універсальная тэза, таму яна і імпануе таксама ўсім прыхільнікам іншых кандыдатаў. Так, я б сказаў, што не трэба тут так утылітарна ввогуле падыходзіць, што кожны з гэтых патэнцыйных кандыдатаў, ён менавіта выклікае сімпатыі толькі у сацыяльнай групы блізка да яго. Это все равно, што сцвярджаць, што там за Лукашэнку ў 94-м галасавалі толькі старшыні Саўгасаў, ён быў старшыня Саўгасы, ну ці, скажем, ввогуле працаўнікі сельскай гаспадаркі. Не, ён сабраў людзей з самых розных сацыяльных сфераў і самых розных, скажем, узроўняў там доходов и так далее. Так, тое ж самае зараз, ясно, что подписываются за Бабарыку не только, умовно скажем, там банкиры, не только интеллигенция, так что разные мотивы, и, умовно скажем, и свобода, и обурение
перш за ўсё несправядлівасцю і палітычнай, і сацыяльнай, мне здаецца, прыводзіць людзей. Я на гэтых пікетах, то ж вчора там все 4 гадзіны прабыў. Вось. І менавіта, ну, пытанне сапраўды, людзі, вот то, што мы называем, ну, так, можа, часам публіцысты, вот, там, умоўна скажем, свабода ці каўбаса, вот это эканамічныя тэмы, то, што умоўна скажем, каўбаса, яны вот не прывалююць у меркаваннях людзей, калі іх записываюць журналісты. Можа быць, людзям пра гэта і гаварыць, ну, неяк сорамна, але сапраўды прывалююць пытанні палітыкі, справядлівасці, пытанне парушэнняў законаў сімі, там, уладай і міліцыяй, вось, пытанне несправядлівасці абыходжання цяпер уже самім Ціхановскім, вось, абурэнне тым, што ёсць, карацей, гэта такое комплекснае абурэнне станам просто ситуации в Украине, а не только тем, что конкретный человек бедный. Мы ведаем гэтую, ну, уже славутую там бабулю з Гародні, якая так ярко выказывалась, а потом нават КДБ стала шукать, что у нее добрый дом, там и добрая машина, и кто-то там з улады каже, ну что же мы еще трэба? Вот она не разумеет, что еще трэба. Что не только там, нават люди, у которых все нормально, як например, активист не помнишь, самый пенсионер органов внутренних справ, и он каже в интервью, ну, я кандидат в интервью Белсату, и он каже, у меня все в шоколаде, я мог бы спокойно жить, но я выступаю, я там затрымліваюсь кожные 3 дни, я выступаю, потому что не могу мириться с несправедливостью. И это, сапраўды, зараз мотив, ну, мне здаецца, ці не самый галоўны у тых людей, якія выходят подписываться. А вот, спадарства, наконт справедливости, я хочу про некий такі іншы аспект. Я вот слухаў, глядзеў зараз і выступы Цыпкалы, і Бабарыкі. Дарэчы, чуў выступ Бабарыкі пару гадоў таму, калі ён яшчэ быў старшынём банку. І вот шмат хто з іх гаварыў і гавораць пра новыя сацыяльныя тэхналогіі, пра неспыннае навучанне. Вот мне іх выступы часам, ведаеце, нагадваюць выступы, скажем, Віктора Прокопения. Прокопения за Лукашенко, они как бы супраць, але вельмі падобна вот по этой такой, я бы сказал, такой, ведаеце, ніцшанскай стылістыцы. Вот ёсць людзі, якія павінны, якія як бы вядуць грамадства наперад, якія на самай вастрыні. Але ці не выглядае так, што вот іх ввогуле прапановы і такое іх бачанне, это для паспяховых, для тых, каго ў Расіі называюць крэатыўнай клясай. Дарэчы, Цыпкала, вот в интервью Белсату, ён, дарэчы, амаль прямым тэкстам так і сказаў, што да, я для тых, хто хоча зменаў, да, я для тых, хто як бы ад гэтых зменаў выйграе, а ёсць людзі, да, якія іх не хочуць, ну, я ім і не адресуюся. Ну, а вось сапраўды, што прапануюць вот Цыпкала, Бабарыка, засяродзімся на гэтых, ну, умоўна кажучы, рабацягу з МТЗ, будаўніку, кіраўніку, кіроўцу, бухгалтарцы, я не ведаю, касірцы ў касе, што яны прапануюць тым, хто на топам ідуць падпісвацца за Ціхановскую. Вот вы, Віталь, распавядалі, як бачылі эту чаргу ад метро, и что люди стояли в долгой чарзе подписаться за Тихановскую. И только вы казали, там, кожны 10-й шел подписываться и за Бабарыку. Але вот, значит, все ж таки вот этот их посыл, что як бы новый свет, новые технологии, няспыннае навучанне, ну вот, ён у гэтых людей не резануе. Ці не? Ну, тут, сапраўды, ёсць як бы некалькі слаёў успрымання палітыка. Вось, калі вы кажаце, што ён заявляе, што ён будзе весці, тут не ніцшанства, а гэта палітычная кампанія, гэта выбары. Для того кандыдаты і вылучаюць себе, каб сказаць, так, я паведу нейкія далёкія, нейкія прыгожыя перспектывы, я ведаю, як туды повесьте народ, вот падтрымайце мяне, хто за мной, ідзіце разам са мной. Гэта, канешне, ну, такая неабходная частка палітычнага працэсу і палітычнай рыторыкі падчас выбарчай кампаніі. Таксама ўспрыняцце палітыкаў, яно, ну, на самым розным узроўні. Для адных самы просты ўзровень, хто можа найбольш ярка пра гэта кажа, скінуць Лукашэнку. Людзі, якія перш за ўсё бачаць гэтую задачу, яны ідуць падпісвацца
за якраз Ціхановскую, паколькі яны убачылі менавіта там найбольш яркага чалавека, які вот гэтую задачу, на іхнюю думку, увасабляе сваёй там лексікай, рыторыкай і гэтак далей. Уже больш складаная, якая частка вот конкретно беларусаў хацела бы бачыць нейкія вот і конкретныя праграмы, конкретныя рэформы. Ну, давайте не будем гадаць, но сацыялогія все-таки ранейшая показывае, што гэта не самая великая частка, якая услухваецца ў праграмы. Все-таки яны ўспрымаюць кандыдатаў, ну, нейкім, кажем, сэрцам, да, эмоцыямі, якое ён аказаў, ну, нейкае ўражанне і гэтак далей. Ну, але для тых, хто вот хоча ўспрымаць праграмы, для тых Бабарыка і Цыпкала кажуць свае разумныя там рэчы, тым больш, ну, іхні, скажем, электарат якраз гэта ад іх патрабуе пачуць. Ну, ад там Ціхановскага мы не чулі ніякіх словаў, як ён збіраецца рэформаваць краіну пасля таго, як скіне Лукашенко. Здаецца, ніхто такога не чул, і нават ніхто з яго электарату такое ад яго не патрабуе. Сергей, ці згодны вы вот з таким як бы бачаннем, што, маўляў, людзі выбіраюць тых, хто, ну, хутчэй там скіне Лукашенко, хто самы рашучы, але як бы ўсё ж такі сацыяльныя дэтэрмінанты іх ніхто не адмяняў. І магчыма, вот гэтыя людзі, якія ідуць падпісвацца за Ціхановскую, яны, што называецца, скурай адчуваюць, што вот у тым парадызе, які, умоўна кажучы, збудуе прэзідэнт Бабарыка, ну, умоўна кажучы, да, будзе класна айцішнікам, будзе класна банкірам, будзе класна крэатыўнай клясе, там, журналістам, напрыклад, там. А вот ім, умоўна кажучы, калі там это работяга з МТЗ, там, ці будаўнік, это не факт. Они вот просто скурай адчуваюць, што ім там асаблівага раю не будзе. І, магчыма, там... Я кіну рэпліку, а то забуду, вот менавіта на гэта. Бабарыка якраз, мне здаецца, гэта вельмі улічвае, і літаральна, ну, апошнія яго некалькі інтэрв'ю якраз былі пра то, што непатрэбны безумоўны доход, то, што на Захадзе зараз абмяркоўваецца, то бок даваць людзям грошы просто за то, што яны з'яўляюцца грамадзянамі пэўнай краіны, нават калі яны нічога не робяць. Што, ну, такая сацыяльная абарона павінна быць моцная. Ён нават гаварыў там пра сацыялізм, што гэта вось, ну, ледзь не будучыня час. То есть ён хоча паказаць, што ён не такі банкір, скажем, гэтых тоўстых коты. Не такі ліберал уже. Да, які думае только пра крэатыўную класу і пра сваіх банкіраў. Якраз, вот, улічваючы гэта, ён робіць такія заявы, накіраваныя менавіта на такую сацыяльную абарону і ледзь не сацыялістычныя. Сергей, ну, а все ж таки ваш погляд. Вот я просто анализую як бы факты. Аперую іх, спрабую інтэрпрэтаваць, да? Бабарыка, гледзячы па ўсім, набірае шмат, але набірае праз свае тэхналогіі, праз Facebook там і гэтак далей. Але вот Віталь распавёў пра менскую чаргу, офлайн, якая стаіць. То есть, в принципе, гэтыя людзі маглі б падпісацца і за Бабарыку. Тым больш, што яны, як бы, магчыма, разумеюць, што, ну, Бабарыка мае больше шансаў перамагчы электаральна, чым Ціхановская. Тым не менш, вот яны ідуць падпісвацца за Ціхановскую, а не за Бабарыку. Можа, яны ўжо падпісалі. Я пытаю Сергея. Ну, я вось так аналізаваў гэта все, як удзельнік давно, правда, в розных выбарчых кампаніяў і парламенцкай, і паспяховай было для мяне, быў абраны дэпутатам, і прэзідэнцкай, калі я быў даверанай асобай Зенона Пазняка. Вот я б так сказаў, што вось тое, што вот цяперашнія, ну, вы іх называеце праграмамі Бабарыкі і Цыпкалы, гэта хутчэй, якіх выступы, гэта хутчэй праграмы лідараў партый ці там грамадскіх рухаў на парламенцкіх выбарах, чым выступы кандыдатаў у прэзідэнты і праграмы кандыдатаў у прэзідэнты. Іншая справа, што вот мы гаворым там пра нейкія галасаванні, но все ж разумеюць, што ніякіх выбараў няма, што будзе намаляваная тая лічба, якая, так сказать, традыцыйна раз на 5 гадоў там плюс-мінус там 4-5% мяняецца. Ну, але калі мы ўжо гаворым пра тэхналогіі, я пагаджуся з Віталём у тым, што і паспрачаюся, Юра, з табой у тым, што значыць, вельмі
шмат для людзей мае значэнне вось гэтыя нюансы. Так, для пэўнай катэгорыі гэта мае значэнне. Але для, вось, скажем так, электаральнай, крытычнай масы гэта значэнне проста не мае. Я не буду зараз прыводзіць прыклады з 94-го года, з 90-го года, але я проста бачыў, што тыя людзі ці тыя кандыдаты, якія мелі вельмі добра распрацаваныя праграмы, так сказаць, дзе ўдзельнічалі проста, ледзь не акадэмічныя інстытуты, яны не набіралі тых галасоў, якія набіралі проста людзі, якія прыходзілі з адным, як пісаў Васіль Быкаў, з простым, як мычання каровы лозунгам. Вы разумееце, пра каго я зараз, так сказаць, кажу. Іншая справа, што калі параўноўваць гэтых двух людзей, мне падаецца, што Бабарыка ў цэлым так рабіў выказванні, якія выдавалі ў ім чалавека, які проста не арыентаваўся ў найноўшай гісторыі, калі мы прыгадаем слова пра, што не было рэпрэсій, не ў палітыцы, як прафесіі, што нейкая гаворка можа ўспрымацца як такі, так сказать, праграмны лозунг, пра гэтую адзіную валюту. У мяне ввогуле застаецца адчуванне, што ён не ўяўляе, у якое вельмі жорсткае, безлітаснае поле, я маю на ўвазе палітыку, і ён вступіў. Гэта значна больш безлітаснае поле, чым, напрыклад, бізнес ці банкаўская сфера. А вось Цапкала якраз дасведчаны і ў палітыцы, і ў дыпламатыі. Ён вельмі абдумана, як бачна, гаворыць. Гэта ў яго ўжо, так сказаць, усвядомленая пазіцыя, і гэта дазваляе у значна больш сур'ёзнай ступені ставіцца да ягоных выказванняў, і ў тым ліку, і, скажем, па нейкіх такіх міжнародных аспектах. Але так, я згодны. Вот гэтага такога пазыву, гэтага, покліча да, як ты, Юра, кажаш, да сэрца няма ні ў аднаго, ні ў другога. Зноў жа іншая справа, што шмат для каго ўжо не мае значэння. Я ведаю людзей, якія прагаласавалі проста за каго заўгодна, калі б ён толькі паабяцаў адно, што праз 8 гадоў ён сыдзе. Вот хаця б нават праз 8 гадоў, бо, скажам, у дачыненні да дзейнага прэзідэнта ніхто такіх гарантый даць не можа. Сергей, я уже этому запярэчыў у тым сэнсе, што такія гарантыі могуць даць і Козлов, і Табуліч. Про тое, што за іх там десяткі тысяч людзей падпісваюць, этого мы не ведаем. Так што я думаю, што ўсё ж такі асоба, біяграфія, бэкграунд маюць значэнне. Але Юра, да. Я сказаў, што я ведаю такіх людзей, якія, я не сказаў, што іх большасць. Натуральна, што, так сказаць, зараз фаварытамі гэтых збору подпісаў, фаварытамі збору людзей з'яўляюцца Ціхановская, Бабарыка і Цапкала. Я б сказаў, што вось у такой паслядоўнасці, бо нават все тое, што было зроблена за апошні тыдзень з Ціхановскім, яно не зменшае, мне здаецца, істотна не зменшае колькасць ягоных прыхільнікаў. Гэтага лозунгу, абы хто, толькі б не Лукашенко. Наколькі ён станоўчы ці не станоўчы, гэта ўжо іншая тэма. І вот я яшчэ хочу пра одну асаблівасць, якую вы ўскосна прыгадалі. Это тое, што і Бабарыка, і Цапкала упарта сыходзяць ад прямых адказаў на пытанне, скажем так, ідэнтычнасці. Чый Крым, які сцяг, бел-чырвона-белы ці чырвона-зялёны, Еўропа ці Расія, як вы ставіцеся да Пуціна? Усяляк сыходзяць. То там Крым грэцкі, то там, глядзіце, міжнароднае права, як Бабарыка адказаў на Белсаце, то яшчэ што-небудзь там, і той сцяг. То есть вот ад выбара яны не сыходзяць. Як вы лічыце, яны будуць вымушаны ўсё ж такі даваць пэўныя адказы, іх прымусіць сітуацыя, і тое, што яны адказваюць вот так, як яны адказваюць на гэтыя пытанні, это іх умацоўвае ці аслабляе? Сергей. Я думаю, што ключавое слово, дакладней два ключавых слова за гэтым сім, што ты, Юра, назваў, гэта Расія і Пуцін. Расія і Пуцін. Не думаю я, што і Цапкала, Бабарыка, гэта толькі наіўныя людзі, каб разлічваць, што, скажем, Крэмль іх цалкам падтрымае, калі яны будуць рабіць рэверансы ў бок Крамля, а не падтрымае Пуціна. Ўсё ж такі яны разумеюць, што стаўка робіцца на Лукашэнку, кожны іншы будзе менш прарасійскім, больш празаходнім, але, як кажуць, птушка, дакладней, надзея, гэта птушка, якая апошняя памірае ў душы чалавечай. Дарэмна, калі яны так думаюць, але
гэта памылковая пазіцыя. Вот, на мой погляд, нават разліку, так сказать, на тэхналогіі, на палітычныя тэхналогіі, ну, асабліва калі вось такая напружанасць, сацыяльная напружанасць, я думаю, што гэтая тэма, там бел-чырвона-белы сцяг, альбо вось гэта чырвона-зялёны, альбо там Крым, гэта не тэма нумар 1, нумар 2 для, ну, значнай колькасці выбаршчыкаў. Зноў жа я падкрэслюю, калі б выбары былі б сапраўднымі, Калі яны думаюць і глядзяць на гэтую кампанію як на прыступку да нейкіх наступных падзей, там, скажем, праз 2, праз 3, праз 4 гады, тады, відаць, гэтая пазіцыя іх тлумачыцца таксама, яе можна патлумачыць, але зноў жа яна, ну, скажем так, мае свае мінусы, бо рабіць выбар ім усё ж таки давядзецца. Рабіць выбар ім давядзецца, бо паглядзіце вот на ўсіх гэтых масавых акцыях, я не пабачыў ніводнага нейкага негатыву да тых же самых бел-чырвона-белых сцягоў, хаця прыходзілі людзі, якія ніколі на мітынгі, скажем, апазіцыі не збіраліся. Віталь, і ваш адказ умацоўвае ці аслабляе? Вот варта сказаць, што, ну, вот Сергей як бы падкрэсліў наконт стаўлення да Пуціна. Я что-то не памятаю, каб Зеленскі, напрыклад, падчас сваёй выбарчай кампаніі асабліва лаяў Пуціна. Ці, скажем, Пашынян в Арменіі, які ладзіў фактычна як бы рэвалюцыю, па сутнасці, каляровую, ён тэму Пуціна не кранаў. Вось, так што, ў прынцыпе, можна гаварыць пра пэўныя прэцэдэнты. І вот Бабарыка, ён як бы тлумачыць свой падыход да гэтых пытанняў ідэнтычнасці, што яны расколваюць грамадства, а я хочу его аб'ядноўваць. Але вот такая непэўнасць, яна як бы дае яму магчымасць аб'ядноўваць. Ну, зноў-такі, я думаю, пры тым, што, як Сергей некалькі разоў паўтарыў, калі б лічылі галасы, калі былі сапраўдныя выбары, то так, канешне, гэта стратэгія накіравана на атрыманне электаральнай большасці. І менавіта гэтым я тлумачу. Мы так гаворым, мы все вядома, на якіх пазіцыях стаім, але мы ведаем дадзеныя сацыялогіі. Можна казаць горкія дадзеныя, можна казаць трагічныя дадзеныя, але для значнай часткі сённяшніх беларусаў, якія ўжо 25 гадоў, 95-го года жывуць пад цяперашнім дзяржаўным сцягам, яны альбо просто мала ведаюць пра бел-чырвона-белы, альбо, ну, просто адказваючы на пытанні, які іхні сцяг правільна называюць не бел-чырвона-белы, а чырвона-зялёны, по-моему, ну, значная большасць процентаў 70. Вось, гэта адно. Другое, ну, зноў-такі стаўленне да Расіі таксама па розных пытаннях. Для многіх было шокам, як беларусы паставіліся да Крыму і да падзеяў у Донбасе. Сацыялогія тады паказвала, і не толькі сацыялогія, а нейкія там тыя ж сацыяльныя сеткі пацверджвалі гэтай дадзенай сацыялогіі, што 50-60% беларусаў падтрымлівалі пазіцыю Расіі у пытанні крымскім і пытанні Донбаса. Так што, калі гэтыя кандыдаты сапраўды, ну, ставяцца да гэтых выбараў як да таго, што трэба збіраць як мага больш галасоў электарату, то яны выбіраюць такую стратэгію. Я яшчэ, калі ўжо ўспамінаем 90-е, нагадаю такую рэпліку. Борис Ельцин, калі в 96-м годзе змагаўся з Зюгановым, з камуністам, то таксама спрабаваў пашырыць свой, скажем, электарат, ну, тыя выбары былі сапраўдныя, і я просто пра што ён казаў, дэмакраты і так за мяне прагаласуюць. І гэта ён адказаў на папрокі, чаму его такія былі нейкія заявы, ну, накіраваныя там в бок вот, камуністычнага электарату, прасавецкага электарата, і ён сказаў, што дэмакраты і так за мяне прагаласуюць. А вось тут дазволю маленькую рэпліку. Вот такая пазіцыя все 3 гады была у Станіслава Станіславовича Шушкевича, калі ён узначаліў Верховны Совет 12 склікання. Мне эта апозіцыя БНФ 30 дэпутатаў не трэба, чтоб я не рабіў, чтоб я на іх не казаў, як бы іх не лаю, яны будуць за мяне. Ну, калі яго адпраўлялі в адстаўку, мы сапраўды былі за яго, але вот іншыя памяркоўныя дэпутаты ўжо за яго не былі, як не парадаксальна. Ну так, ну это реплика цікавая, но до нашего, так сказать, вот этого моменту мало дачынення все-таки голосования в парламенте с тем, что зараз. Я просто тлумачу, чему вот Бабарыка и Цепкало выбирают такую стратегию. Другі момент. Ну, они розныя люди, але другі момент, они самі, наколькі, умовно скажем, асабліва про Цепкало, я бы вельмі сумніваўся, что
его чорна-белы сцяг это ягоны сцяг, там ці саюз Евразвяз это ягоны саюз в адрозненне ад саюзу з Россией, Бабарыка может в меньшей ступени, то тут наслаивается и пытание такое, ну, скажем, политичной стратегии, как собрать как мага больше электорату, и особистое меркование, и сапраўды нежадание чеплять Россию, и мы не ведаем докладно, может быть, некие знаки, есть того же Барыки, что все-таки Россия уже не будет подтримывать Лукашенко, а будет подтримывать его. Я думаю, что он без этих знаков не пошел бы в кампанию абсолютно вот так с бухты-барахту. Не ведаю, якого они были узровню, якого они могли быть, так сказать, ну, масштабу. И вот эти аргументы. И апошний отказ на реплику Сергея про то, что выборов нема, вот самое цікавае, што адбываецца зараз, як мне падаецца, в сацыяльных сетках і нават на тых пікетах, што мы бачым, гэта в адрозненне ад 2010 года, калі все ведалі, што выбораў няма і только арыентацыя была на плошчу, што мы, скажем, зберемся, поставим плошчу і так можем перамагчы. В адрозненне ад 2015 года, где ніхто уже ні на што не спадзяваўся, то зараз на дзіва шмат людзей, вот яны як бы успрымаюць гэту сітуацыю, я так як сказала Бабарыка, што калі за мяне прагаласуе 80, ніякія выбарчыя камісіі мне 20 не намалююць. Для меня это таксама такі даволі цікавы феномен, што многія людзі, ну, па-першае, это новыя людзі, якія прыйшлі ў палітыку, але нават тыя, якія ўжо былі ў палітыцы, яны вось так зараз разважаюць, што можа адбыцца такі цуд. І это таксама нельга скідаваць з рахункаў. Сёння у праскім акцэнце з вами былі я, Юрый Дракахруст, і мае калегі Віталь Цыганкоў і Сергей Навумчык. А пра тое, як будуць развівацца кампаніі гэтых двух прэтэндэнтаў, а таксама іншых, глядзіце, чытайце, слухайце на сайце Свабоды, свабода.орг.